Тым часам у турму могуць адправіць другога паводле значнасці чыноўніка раёну. На гэтым тыдні стала вядома, што ў справе аб хабары абвінавачваюць Александра Іваніцкага, першага намесніка старшыні выканкаму, адказнага за сельскую гаспадарку. Паводле дакументаў, якія здолела знайсці арганізацыя Белпол, Іваніцкага падазраюць у парушэннях у сферы дзяржаўных закупак. Ёсць падазрэнне, што Іваніцкі мог забяспечваць перамогі ў дзяржзакупках для канкрэтных асобаў. Натуральна, пра карупцыйную справу дзяржаўныя СМІ прамаўчалі, але ўскосным пацверджаннем звестак стала прызначэнне іншага намесніка старшыні на месца Іваніцкага. На гэтым тыдні новым чыноўнікам у аршанскім выканкаме стаў Віталь Вераб'ёў, які раней працаваў у Віцебску ў той жа сельскагаспадарчай галіне. Увогуле ж, у знойдзеным Белполам дакуменце, які сведчыць пра хабарніцтва ў рэгіёне, гаворыцца, што Аршаншчына стала адным з абласных лідараў у сферы карупцыі. За паўгода ў раёне выявілі 8 карупцыйных справаў, але ж большасць з іх застаецца невядомай.